Апошні дзень вясны 2026 года, апошняя нядзеля мая, і значыць сёння працуе базар у Прушкове. Гэта тып базару вядомы ў свеце так званы блашыны рынак. Беларусам з Мінску знаёмы такі тып базару пад назвай поле цудаў, што ў Ждановічах. Ну а па-польску гэта будзе тарг старосці. Базар сёння вялікі, вельмі шмат прадаўцоў, надвор'е ідэальнае на мой погляд. Нават ёсць музыка. Гэты пан з гармонню хадзіў, граў музыку, на ёй рабіў настрой наведвальнікам. Na całe życie już będziemy dzielić siebie, bo cóż, nasz rozpruszkowie kochani... Ну а што сёння на базару? А што душа пажадае? Пудзілы, птушак і звяроў. Не ведаю, для чаго гэта яны патрэбныя. Нейкія старыя дробязі з даўно мінулых часоў. Вось такая цудоўная швейная машынка Зінгер. Як я разумею, гэта як Мерседес сярод швейных машынак. Кітайская электроніка і шматлікія правады. Знайшоў тут нават такі DVD-дыск з аўдыёказкай «Конік-гарбусак». Гэта польскі аналаг рускай казкі «Канёк-гарбунок». Вось такі цэлы набор шклянкаў, вазаў, графінаў. Гэта ўсё са шкла. Прыгожа выглядае. І неверагодна прыгожыя аўтэнтычныя гадзіннікі, барометры і нейкія іншыя прыборы. Мяркую, што гэта хендмейд, рэчы зробленыя ўручную. Старыя манеты і нават такі медаль, нешта звязанае са смаленскай бітвай у часы Другой сусветнай. Дзеці знайшлі свой інтарэс сярод канструктараў Лего, нешта там глядзяць. Старыя, трохі смешныя ўжо з сучаснага погляду тэлевізар і пыласос. Рарытэтныя рэчы, якія дакладна знойдуць свайго ўладальніка, аматара даўніны. Не ведаю, ці яны насамрэч з тых часоў, але выглядаюць менавіта так. Яшчэ ёсць такі робат, якога зрабілі з аўтамабільных глушыцеляў і запчаст. Сумняваюся, што ён прадаецца, хутчэй прызначаны для прыцягнення ўвагі. Увогуле дакладна магу сказаць, гэта вельмі цікавы сродак, як правесці свабодны час у уікенд на выходных. Калі вам нічога не патрэбна нават, можна схадзіць проста тут паглядзець, пагуляць, пашпацыраваць. Тут ёсць свая атмасфера. Рэкамендую. Dziewczyny, tańcz tam! Tańcujcie dziewuchy! U nas w Pruszkowie wesoło jak dla mnie!